толькі б ні на што не забыцца. Так, галоўкі ёсць, падручнікі ёсць. Здаецца, ўсё паклаў. Так, это сюды. Добрый вечер! Прывітанне, Топа. Пачакай хвіліначку, я зараз усё тут праверу. Ужо до школы рыхтуешься? Так, я люблю ўсё рабіць загадзя. А ты дзённік паклаў? Безумоўна. Я ведаю, што галоўнае для вучня – гэта дзённік. Там усё запісана, і што дома вучыць, і ўсе заўвагі настаўніка таксама. Буслік, слухай мяне. Я табе скажу, што галоўнае для вучня не забыцца ўзяць з сабой любімыя цацкі. Цацкі? У школу? У школу, а што? У маім рюкзачку заўсёды і цацкі, і што-небудзь смачненькае. А калі ты гуляеш і частуешся на уроку? Ой, Буслік, ну, па праўдзе кажучы, на уроку я спрабаваў, але не пачуў, што настаўнік расказваў. Не, я лепш цацкі і прысмакі дома пакіну. Ну, гэта ты як хочаш. Але давай, я табе дапамагу сабраць у школу тое, што на самай справе табе патрэбна. Добра, давай. Так, ага. Ой. Так. Буслічок, я не знаю. Усё пераблытваецца. Можа, нават зламалася. Што мне цяпер рабіць? Як я на заняткі адпраўлюся? Не крычы ты так. Ну, зараз адным махам твае школьныя прылады ў рюкзачок пакідай. Не, Топачка, раскладваўся акуратна, як і было. Ой, я пасля гэта зраблю. За вечар не справіцца. Ой, не сумуй, калі ласка, Буслік. Рабі зараз, бо без усяго гэтага мяне ў школу не пусцяць. Буслічак, не крычы. Добрый вечер усім. Прывітанне, Феечка. А чаму так сумна? Нешта здарылася? Просто я так старанна ў школу збіраўся, а Топа мне ўсё тут побураў і параскідваў. Ну, я ж не знарок, я дапамагчы хацеў. Так, хвіліначку. Вось так. О. Здаецца, усё ў парадку. Ну, ось, а ты хваляваўся. Я б з задавальненнем хадзіў у школу, дзе не трэба ні сшыткаў, ні алоўкаў. Хіба ёсць такія? Ёсць, дакладней былі. Ой, няўжо раней у школах не пісалі і не чыталі? Не. А хіба ў даўнія часы на уроках цэліліся адзін у аднаго з рагаткі? Уяві сабе, што так. Даўным-даўно хлопчыкі збіраліся каля настаўніка, каб навучыцца паляваць. А дзяўчынкі? А дзяўчынкі вучылі сакрэты прадзення. Ой, цудоўныя былі школы. Ніякіх табе лічбаў, чыстапісання. Затое кантрольныя былі менавіта па трапнай стральбе з луку ці кіданню дзіды. А я ў такой школе не хацеў бы вучыцца. Мне падабаецца прыгожыя літары пісаць. А табе, Буслік, падышла бы школа старажытнай Грэцыі. Старажытнай Грэцыі? Там усе вучні ўмелі прыгожа пісаць? Менавіта так. Яны хадзілі на урокі з маленькімі дашчэчкамі і вельмі акуратна палачкамі выводзілі літары. Я такой палачкай магу накрэмзаць толькі чалавечка. Ты мішку. Але прыгожыя літары ў мяне не атрымаюцца. А мне здаецца, у мяне патрымалася. Я вельмі люблю што-небудзь павольна і акуратна выпісваць. Ой, Бусь. А ведаеш, Топачка, ты таксама мог бы стаць выдатнікам у школе старажытнай Грэцыі. Чаму мог? А я ведаю, што ў старажытнай Грэцыі адбыліся першыя алімпійскія гульні. Так, а яшчэ замест машын усе раз'язджалі па гарадах на калясніцах. А мне трапляліся малюнкі людзей тых часоў. Тады вось у модзе былі сукенкі з белай прасціны. А прычоскі ўпрыгожвалі вось такімі стужачкамі. А што яшчэ цікавага было ў школах старажытнай Грэцыі? Кожны дзень у кожнай школе пачынаўся з вывучэння верша на памяць. Вось цікава, вучні свае вершы чыталі? Бо ў мяне іх вельмі многа.
Не свае. Настаўнік чытаў вядомы твор, а вучні паўтаралі. Праз некаторы час кожны вучань вялікі верш мог расказаць спачатку і да канца. Ой, Гузлічак, шкада, што мы не ў старажытнай Грэцыі жывём. Топачка, не шкадуй. Сучасным вучням пашанцавала значна больш. Чаму? Таму што ў нас шыткія дзённікі ёсць. Вядома, і падручнікі па самых розных прадметах. Маленькае дзіця зараз не толькі складае, але і памнажае. І замежныя мовы мы ў школе вывучаем. І нашу родную, беларускую, і вершы вучым, і нават дыктоўкі пішам. Толькі мне, напэўна, прыйдзецца школу прапусціць. Што ты такое гаворыш, Буслік? У мяне ўсе шыткі і алоўкі пераблыталіся. Дзякуй табе, Топачка. Ды якая розніца, як ты алоўкі складаць? Ой. Топачка, ты памыляешся. Галоўнае правіла вучня – быць старанным і акуратным. І я так лічу. Фечка, а вы не ведаеце, ці паказваюць у якой школе замест урокаў мультфільмы? Замест урокаў? Наўрад ці. Але вось мультфільмы і дзеці, і дарослыя могуць паглядзець у калыханцы. Тады давайце глядзець! Ну а зараз усім школьнікам і дашкольнікам час чысціць зубкі, мыць тварыкі і спаць класціся. Я пабягу. У мяне сёння прагляд самых цікавых сноў запланаваны. А я хочу бачыць у сне сваю школу. Хутчэй бы верасень настаў. Добрыя планы, даражэнькія. Усім дабранач і тых сноў, якія вы самі сабе пажадаеце. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай,